Но в определенных кругах вы известны не только поэт, не только как бард, еще и как рукодельница, как маловар. Вот одна из постоянных посетительниц нашего блога с ником «Трехфамильная» пишет, что с образом поэта может ассоциироваться любое хобби, одно другому не мешает. А вот пиару необычное увлечение может помочь, если его правильно использовать. Как вы используете свое хобби вот для пиара, как оно помогает? Насамрэч, я крыху размяжоўваю мылаварэнне і вершаскладанне. Вось, там, хаця у мне была такая ідэя зрабіць мыла з маімі вершамі, і нават былі такія варыянты падарункаў для маіх сяброў, калі я на сваё. Ну, шкода, ну, пасля не будуць мыць яго, змываць, там же шторчы змываецца. Ну, гэта была такая памылка, таму што я ёсць такі варыянт, калі картинку можно вплавить у мыло. Вось, и они так само сказали, что як гэта? Жалко, стихово. Можно мыться. Ну, а может быть, что-то креативное, презентацию, где вы одновременно и мыло свое, и книжки показываете. Ну, я подумаю. Одной рукой мыло варите, а другой верш пишете. Ну, максимум, еще такой вариант мыловарения, падчас вершаскладання ці прэзентацыі мылаварэння ў вершаванай форме. І яшчэ на гітары трошачкі ў той жа момант. То мылаварэнне гэта ж таксама працэс, прычым працэс вельмі творчы, там трэба вызначыцца, з чым гэта будзе мыла, з якім пахам, якога яно будзе колеру, вось, якую менавіта такую. Які пасыл будзе несці тое ці іншае мыла? А які пасыл можа несці мыла? Падрабязней скажыце, калі ласка. Ну, акрамя таго, што яно можа быць прыгожае, яно мусіць быць яшчэ і палезнае. Вось, і для кожнага чалавека можна зварыць уласны рэцэпт. Спецыфічнае мыла, так, падабраць па яго як бы пах, напрыклад, па наколькі чалавек як бы яркі, можна яркі, напрыклад, пах падабраць. Калі чалавек больш сціплы, то яму падыдзе, напрыклад, такі нейкі кветкавы варыянт, ці такі варыянт травяны.